за нас, Маті надії. Маті пречистая, молися за нас, Маті бессонная, молися за нас, Маті непорушная, молися за нас, Маті невинная, молися за нас, Маті наимилейшая, молися за нас, Маті найцудовнейшая, молися за нас, Маті доброй рады, молися за нас, Маті Створителя, молися за нас, Маті Избавителя, молися за нас, Панна наймудрейшая, Панна хвалы годная, молися за нас, Панна прославленная, молися за нас, Панна могутная, молися за нас, Панна ласкавая, молися за нас, Панна верная, молися за нас, люстра справедливости, молися за нас, столица мудрости, молися за нас, причина нашей радости, святыня духовная, молися за нас, святыня молебная, молися за нас, святыня славная побожности, молися за нас, руша мистичная, виша Давидова, молися за нас, виша с кости слоновой, молися за нас, золотый домик, молися за нас, ковчег заповету, молися за нас, брама небесная, молися за нас, зорка ранішня, молися за нас, оздоровление хворых, молися за нас, притулок грешных, полегка мигрантов, молися за нас, сутешальница засмученных, молися за нас, успомога христианам, молися за нас, королева ангелов, молися за нас, королева патриархов, молися за нас, королева пророков, молися за нас, королева апостолов, молися за нас, королева мучеников, молися за нас, королева веровызнавцев, молися за нас, королева Панна, молися за нас, королева всех святых, молися за нас, королева без греху першородного зачатая, ся за нас, королева в небо
святая, молися за нас. Королева ружанца святого, молися за нас. Королева семья, молися за нас. Королева с упокою, молися за нас. Королева Беларуси, молися за нас. Королева свету, баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, даруй нам, Пані, даруй нам, Пані, баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, вислухай нас, Пані, слухай нас, Пані, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего, Твоей обороне. Молитва святого Бернарда. Памятай, о Найсвятейшая Панна Мария, что ніколі не здаралася, каб покинула того, хто до Тебе утекая, Тебе на допомогу клича, Твоей опеки просить. Гэтым довером натхненный до Тебе, о Панна над паннами и Мати нашей имкнуся, до Тебе приходжу, перед Тобою грешной плачучи стою. О Мати Слова, не погарджай словами моими, але почуй их ласкаво и выслухай. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.
Веселий день для нас настав, якого світу весь жадав. Сьогодні Христос з гробу встав. Алілуя, алілуя, алілуя. Ладарня пісник нам прибив, як світ на соніку зацвів, а смерті знамі знов зашив. Алілуя, алілуя, алілуя. Пекільну ніч розваявав, усіх злочинців покарав, а грішним ласку дарував. Алілуя, алілуя, алілуя. 3 дні в отхлаганні он провел, там утешал святых отцов, після собою їх повел. Алілуя, алілуя, алілуя. А ти всі до одного, як збагавцю бачили свого, заговорили до його. Алілуя, алілуя, алілуя. Вітай, шанований нам, вітай, у Христі нас не покидай, з пекільної моці вибавляй. Алілуя, алілуя, алілуя. Веселий день для нас настав, якого світу весь жадав. Сьогодні Христос з гробу встав. Алілуя, алілуя, алілуя. Ладарня пісник нам прибив, як цвіт на соніку зацвів, по смерті знамі знов зашив. Алілуя, алілуя, алілуя. Пекільну ніч розваявав, усіх злочинців покарав, а грішним ласку дарував. Алілуя, алілуя, алілуя. 3 дні в отхлаганні он провел, там утешал святых отцов, після собою їх повел. Алілуя, алілуя, алілуя. А ти всі до одного, як збагавцю бачили свого, заговорили до його. Алілуя, алілуя, алілуя. Вітай, жаданий нам, вітай, у Христі нас не покидай, з пекільної моці вибавляй. Алілуя,
языства горох вытирайте, прогоняйте из сердца грех. Песни радостно спевайте, хай гучите веселый смех. У вас Пан над панами, Он живи, Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. У вас Пан над панами, Он живи, Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Что ж для пагана варты зброя, камень пирога шкоды все, не стримагає злая воля, цуд, что нам життю нясе. Знішить Бога, хто старався, недаремно домагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Знішить Бога, хто старався, надаремно домагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Бог могутний, Пан натури, що створився гамний общар. Вийшов з гробу, знищив мури, безсмертний Володар. Варта покидала зброю, не володає собою. Ускликайте, аллилуйя. Варта покидала зброю, не володає собою. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Єсу Христе, дай смоління, долучи нас усіх. Раз Твоего воскресенье, да супольно гостей святых. В небе перед Сыном Божьим, хай хвалу узносить кожный. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. В небе перед Сыном Божьим, хай хвалу узносить кожный. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. В небе перед Сыном Божьим, хай хвалу узносить кожный. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя.
б'ють свани, пицям співають, всім народам обіщають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ісус бавця в Божій славі крочить сьогодні разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обусися край наш родний, хай ти день святий погодний, каб хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, интенция этой святой мши, празднует Найсвятейшую кровь Иисуса Христа, щедро пролитую, про Его найсвятейшие раны, про заслуги беззаганной Матери всех святых, пробач померлым, особливо душам, терпячим у чистці, усе ихние провины и уведи в вечную радость, aby они прославляли Твою безмежную милосердность на веки вечные. Молимся так само за всех членов апостольства допомоги душам чистцовым, просим за их семьи. Нехай Пан Бог благословляет. Дякую вам за вашу молитву. Это вельми такая молитва, это самая, можем сказать, доброчинная молитва, это великий акт милосердности, молиться за души терпячие в чистцу. Так само просим володарства Божьего для Александра Дороша, для Ивана и Галины Валента, Антона и Брониславы Гриб, Антона и Янины Липницких, всех померлых семей Валента и Гриб. Вера просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся. Нехай змилуется над нами, и Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пані, смилуйся над нами, Пані, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пані, смилуйся над нами, Пані, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодару небесный, Боже, вышел всемогутный,
сядзіш, праваручайца, змілуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Ісу Христи, з Духом Святим у хвалі, молиться. Амен. Молимся. Всемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобою в славе, выслухай наши покорные просьбы, и дай, как згодно с Его обещанием мы отчували, что Он застається з нами аж до скончення свету, який с Тобою живе, и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Сідайте, коли ласка. Читание книги Деяний апостолов. Коли Иисус узнесся на небо, апостолы вернулись у Иерусалим с горы, называной Оливной, что неподалек от Иерусалима. Не оглядайтесь субботней дороги. И коли вошли, поднялись у светлицу, где находились Петр и Ян, и Якуб, и Андрей, Филипп и Томаш, Бартоломей и Матвей, Якуб Алфевый и Симон Зелот, и Юда Якубов. Усе яны суместно тривали у молитве разом з женщинами и Марией, мати Иисуса, и с ягонными братами. Это Слово Божие. Віру, що бачу добриню Пана в Україні живих. Віру, що бачу добриню Пана в Україні живих. Пан мою світло і мою спавлення, кого ж мені бояться? Пана хова життя моєго, кого ж мені полохаться? Віру, що бачу добриню Пана в Україні живих. Одного я прошу Пана, и только этого жадаю, как жить мне в доме Пана во все дни життя моего, как созирать хараство Пана и наведывать Его святыню. Віру, що бачу добриню Пана в Україні живих. Почуй, Пані, голос мой, коли я кличу, змилуйся надо мною и откажи мне. Про Тебе каже моє серце, шукайте Його обличчя. Віру, що бачу добриню Пана в Україні живих. Читание первого послания святого апостола Петра. Умилованные, коли примете удел у муках Христовых, радуйтесь, каб и у час объявления славы Его вы устешились и узрадовались. Коли ганять вас за имя Христа, то вы счастливые, бо Дух славы и Дух Божий спочиває на вас. Тому нехай ніхто з вас не терпить, як забойця або злодій, бо як злочинець, або як сквапний до чужого. Коли ж нехта терпить, як християнин, нехай не сороміється, але прославляє Бога за гэтае ім'я.
Гэта Слова Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не покину вас сиротами, кажа паган. Иду и приду до вас, и узрадуется сердце ваше. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус узняв вочі свої до неба і сказав: «Ойча, прийшла година. Услав Сина Свого, каби Син Твой уславив Тебе. Ты дав Йому владу над усяким тілом, каб Ён дав життя вічне усім, кого Ти дав Йому. А вічне життя у тим, каб спознали Тебе, одиного, правдивого Бога, і того, кого Ти послав Єсуса Христа. Я уславив Тебе на землі, виконавши справу, якую Ти доручив мені зробити. А тепер Ти, Ойче, услав мене у собі хвалою, якую мав я у Тебе перед існуванням світу. Я обвестив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені со світу. Яны былі Твоїми, і Ти дав мені їх. І яны заховали Слово Твоє. Цяпер яны пазналі, што ўсё, што Ты даў мне, ад Цябе паходзіць. Бо словы, якія Ты даў мне, я даў ім, і яны прынялі іх і сапраўды пазналі, што я выйшаў ад Цябе, і паверылі, што Ты паслаў мяне. Я за іх прашу, не за ўвесь свет прашу, але за тых, каго Ты даў мне, бо яны Твае. І ўсё маё гэта Тваё, і Тваё гэта маё, і я уславіўся ў іх. Я ўжо не ў свеце, але яны яшчэ ў свеце, а я іду да Цябе. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сідайте, дорогие браты и сестры. Поважаныя, заўсёды Слово Божие вельмі цікавае, якое прапаноўваецца да нас. І сёння Божие Слово натхняе нас, каб мы лепей глыбей поверили ў Езуса Христа. Не толькі поверили ў Езуса Христа, але поверили Езусу Христу. Гэта найважнейшае. Много людей верить у Христа, а мало людей верить Христу. Ось нават сёння святы апостол Пётр кажа хрысціянам: «Калі ганяць вас за імя Христова, то вы шчаслівыя, бо Дух славы і Дух Божий спачынае на вас. Таму няхай ніхто з вас не церпіць, як забойца або злодзей, або як злачынец, або як сквапны да чужога. Калі ж нехта церпіць як хрысціянін, няхай не саромецца, але праслаўляе Бога за гэтае імя». Паглядзіце, якія прыгожыя словы кажа апостол Пётр да сваіх аднаверцаў. Кажа, што калі мы церпім у гэтым свеце за Христовае, як хрысціяне, калі мы стараемся рабіць усё згодна з Божымі прыказаннямі, напэўна, мы добра разумеем, не ўсе ж гэта зразумеюць. Христос таксама сказаў калісьці апосталам сваім, што будуць пераследаваць вас за імя маё, нават
будуць думаць, што гэтым Бога праслаўляюць, пераследуючы вас. Гэтым Бога праслаўляюць, забіваючы вас. Не бойцеся, я перамог свет. Бачым, Христос намагае, Христос дае нам магчымасць лепей і глыбей зразумець, даверцеся мне. Мы вельмі часта думаем, што вот мне там нешта сказалі, я ж нічога дрэннага не зрабіў, я ж нічога не ўчыніў, можа, меркаваў па-добраму, каб выйшла, але чалавек не гэтак зразумеў, але тыя не гэтак успрынялі гэта, і тут зрабілі мяне вінаватым, і там, і там, і там, і там, і шматлікія сітуацыі, чалавек пачынае сабе накручваць. Гляньце, схіруемся да слоў, якія кажа апостол Пётр. Таму няхай ніхто з вас не церпіць, як забойца або злодзей, або як злачынец, або як сквапны да чужого. Калі ты гэта не зрабіў, ты не павінен цярпець, як чалавек, які зрабіў гэта. Але ты церпіш таму, што ты хрысціянін, значыць, аддаеш у рукі Божыя, і як веруючы чалавек гэта сваё цярпенне аддаеш у рукі Божыя, і Бог пакіруе ўсім, пакіруе добра ўсім. Мы гэта добра ведаем заўсёды. Пагэтаму, напэўна, мы не можам сказаць, што вось даказваць, мы можам яшчэ, даказваючы, часамі больш награшыць і больш нарабіць дрэннага, бо часамі пачынае чалавек даказваць, што гэта ніяк, пачынае не толькі праклінаць, але і Богам клясціся, але не вымаўляй. То есть адразу ідзе парушэнне Божых прыказанняў. У гэтую хвіліну мы можам звярнуцца да благаслаўлёнага Йова, калі пачытаем кнігу Йова, у старым запавеце мы бачым яго сітуацыю, тое, як да яго ставіліся людзі, яго ўсе разважанні, там эта кніга ввогуле, над ёю можна гадамі разважаць. Цудоўная кніга, гэта Йова, яна ў старым запавеце. Ввогуле святое Пісанне, гэта столькі дае мудрасці чалавеку, каб хоць троху чалавек павінен разважаць, свет перамяніўся бы не толькі ў вачах чалавека, але і ўнутры чалавека свет перамяніўся. Таму вера ў Бога, гэта не толькі вера ў Бога, але вера Богу. Вера ў Хрыста, гэта не толькі вера ў Хрыста, але вера Хрысту. Мы гэта павінны добра зразумець і глыбока зразумець. Христос сёння нам гаворыць, што у Евангеліі, што Ён узыходзіць да Айца, і Ён ідзе прыгатаваць нам месца, але гаворыць ясна, каб мы былі ў Хрысту, у ім каб былі, каб даверыліся Яму, каб з'ядналіся з ім. Найбольшае з'яднанне чалавека з Христом, як адказ вось на з'яднанне з Христом, гэта з'яднанне ў Найсвяцейшым сакраменце, паважаныя, знаеце. Што такое Найсвяцейшы сакрамент? Это сапраўднае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста, мы гэта добра ведаем. Але калі мы прыгледзімся да матэрыяльнай часткі вось гэтых субстанцый, можам так сказаць, што ахвяруецца на алтары, то есть што ахвяруецца? Хлеб і віно, гэта матэрыяльная частка, частка, якая знаходзіцца, можа, ахвяра, якая знаходзіцца ў часе, які Христос прабываў сярод вучняў у часе, каб вучні спажывалі Яго слова, карміліся Яго навукай, заражаліся, можам сказаць, такім, так і тут. Частка, якая зараз адбываецца, гэта матэрыяльная частка у часе. Мы слухаем Божае Слово, мы стараемся глыбей, лепей зразумець пра цела і кроў, пра хлеб і віно. Для нас Слово Божае, як насычэнне, таксама есть. Але калі наступае такая частка містычная, альбо частка эўхарыстычная, мы гаворым, калі ксёндз стаіць каля алтара, калі ксёндз ахвяруе хлеб і віно на гэтым алтары, калі ксёндз чытае малітвы і чытае словы Езуса Хрыста, дзякуючы якім хлеб і віно пераўтвараюцца ў цела і кроў Езуса Хрыста, у гэтую хвіліну адбываецца не толькі містычная частка, але сапраўднае перамяненне, сапраўдная перамена. Вось гэты хлеб і віно
перамяняецца ў цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Гэта не толькі мы гаворым, што пад відам хлеба і віна, але гэта не пад відам, бо пад відам гэта як бы нешта такое, якое нас адхіляе больш да матэрыяльнай часткі, да таго, чым есть, што гэта хлеб і віно. Не, найсвяцейшы сакрамент – гэта сапраўднае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. І тут, калі мы прыходзім прынимаць найсвяцейшы сакрамент, мы прымаем цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. У гэтую хвіліну адбываецца вялікі цуд не толькі веры ў Езуса Хрыста, але веры Езусу Христу. Поэтому мы можем, падыходзячы, сказаць: «Езус, я веру Табе». І мы говорим гэта словом «Амен». Простое слово, адныя не хочуць яго прамаўляць, гэтае слово. Так, глядзяць на ксяндза спалохана, як ксёндз паднімае, гаворыць «Цела Христа». Не трэба глядзець спалохана. Як ксёндз сказаў «Цела Христа», гэта значыць там цела Христа. Гэта значыць, ці ты верыш не ў Христа, але Христу, што гэта цела. І калі мы гаворым «Амен», гэта значыць: «Так, Пане, я веру, памнож у мяне маю веру». Так, Пане, я веру, памнож у мяне гэтую веру. Мы помнім пра гэтага чалавека, які прыходзіў да Христа прасіць цуд, а Езус Христос гаворыць: «А ты верыш, што я табе зраблю?» «Так, Пане, я веру, але памнож ува мне гэтую веру». Вось гэта «Амен» і есть, што мы верым, мы давяраем. Поэтому, калі як мы прамаўляем «Амен», так мы верым, можем сказаць. Который там яшчэ не праснуўся, як я заўсёды кажу, мы се яшчэ абудзілі, або прылёг і не устаў. Да? Это самое. Перед тобой сам Езус Христос. Езус Христос. І тебе зараз удзяляюць, тебе даюць зараз гэтага Езуса Христа, з якім ты, ці ты не толькі верыш яго, але чи ты верыш яму, што гэта так. Вось тут заўсёды вось гэта «Амен» нам дапамагае. Так, Пане, я веру. Гэта ты. Гэта ты увайдзі ува мне, адмяні ува мне маё жыццё. Адмяні ува мне маё жыццё. І тут заўсёды да нас вось гэта хвіліна нашага таксама уваскрашэння. Але таксама і гэта хвіліна нашага унебаўшэсця. Бо мы ў гэтую хвіліну само неба у нас, Христос са ўсімі святымі у нас праз найсвяцейшы сакрамент уваходзіць. Христос са ўсімі святымі, само неба адчыняецца унутры нас, і мы адчыняемся на неба. І тут мы можам бачыць, як мы адчыніліся на неба, дарагія браты і сёстры. Насколькі ў нас сэрца наше адчынілася на неба, душа наша адчынілася на неба. Чи мы годныя папасць у тое неба нашай душою? Ці мы годныя? Это што значыць, ці мы годныя? Ці не вісяць у нас яшчэ нашыя правіны, грахі, ці не мазоляць яны ў нашым сэрцы? Поэтому кожны раз мы каб яны не мазолілі моцна, перад святой імшою мы гаворым: «Спавядаюся Богу Усемагутнаму». Удалі гэтыя Езу Хрыста мазолі з нашай душы, каб яны не мазолілі нам дарэмна нашай душы, нашага яднання з Богам, каб гэта ўсё злагодзіць перад Богам. Поэтому вера ў Бога – гэта не там вера нейкая у нейкую сілу, невядома якую, ідэалагічную сілу, палітычную сілу, але гэта вера ў вялікую містычную сілу, якая не толькі атуляе нас, але якая, дзякуючы найсвяцейшай Эўхарыстыі, дзякуючы той ласцы вялікай, што мы хрысціяне, што мы католікі, то есть належым да паўсюднага касцёла, да паўсюднага, да той адзінкі, якую заснаваў Езус Христос. Нездарма сёння мы калі чытаем, што мы паглядзіць яго, што кажа Христос, ён ясна і коротка гаворыць: мы усе хочам, каб быць збаўлены, а Христос ясна: «Я абвясціў імя Тваё людзям, які даў мне са свету, яны былі Тваімі, і Ты даў мне іх,
Яны захавалі слова Тваё. Цяпер яны пазналі, што ўсё, што Ты даў мне ад Цябе паходзіць, бо словы, якія Ты даў мне, я даў ім, і яны прынялі іх, і сапраўды пазналі, што я выйшаў ад Цябе, і паверылі, што Ты паслаў мяне. Я за іх прашу, не за ўвесь свет прашу, але за тых, каго Ты даў мне, бо яны Твае. І ўсё маё гэта Тваё, і ўсё Тваё гэта маё. Я славіў ўсё іх. Я ўжо не ў свеце, але яны яшчэ ў свеце, і я іду да Цябе. Бачым, Христос не гаворыць, што вось некае паўсюднае збаўленне будзе, абсалютна паўсюднае. Але тых, хто прыняў словы Езуса Христа. Вось што пытанне. Цяпер мы можам паставіць пытанне, а тыя, хто не прыняў. І кажуць, да, не. І кажа, Христос залежыць ад кожнага чалавека. Альбо з Христом, ён сказаў, альбо супраць мяне. Нема такога, што я як бы з Христом, але я там з Аллахам якімсьці там, ці з Будою якімсьці там, чи яшчэ з кім-то. І я і Христа прызнаю. Христос сказаў, альбо са мною, альбо супраць мяне. Поэтому з Богом, з Христом, з хрысціянствам нашым, з нашай верай не можна гуляць. Вось так часамі, жаніўся, чи замуж выйшла, паехала ў другую краіну, прыняла тую і ці іншую веру, нават не хрысціянскую, там невядома якую, і адчувае неяк сябе добра так. То есть ці ён да гэтай пары не быў веруючы, і пасля гэтага, як адчувае сябе добра, ён не веруючы чалавек. Ані там, ані там. Христос пра такіх кажа, выплюну іх. Вогуле, не выплюну, нават вырыгаю іх. Вось такіх. Поэтому заўсёды паўстае такое пытанне. Мы павінны ясна трымацца сваёй веры. І нашыя продкі заўсёды да гэтага падыходзілі са ўсім сумленнем. Сумленна падыходзілі да гэтага, што яны, паверыўшы Христа, паверыўшы, што гэта вера самого Христа, гэта вера, якая перададзена самым Христом, яна ідзе ад часоў апостолаў, поэтому касцёл называецца апостольскі. Апостольскі, святы, адзіны, святы, паўсюдны, і апостольскі, паўсюдны, гэта значыць каталіцкі, сусветны. Поэтому, дарагія браты і сёстры, мы павінны ясна зразумець, калі мы з Христом, і не саромецца таго, што хто-то, каб дагадзіць каму-то, там мы павінны, і кажуць, сваю веру прыніжаць пры ім. Не павінны. Сёння там шмат розных, недавно былі такія вялікія малітвы за нашу дзяржаву, дарагія браты і сёстры, маліліся пратэстанцкія супольнасці, маліліся, калі ласка, гэта добра. Малітва заўсёды добра. Малітва, трэба маліцца за ўсіх. Нема тых людзей на зямлі, за якіх не трэба маліцца. Трэба маліцца за ўсіх. Дарагія браты і сёстры, я сёння чытаў пра аднаго святара. Пра аднаго святара, так чытаў апавяданне вельмі прыгожае, мучаніка, які уходзіць у 109 гэтых мучанікаў Другой сусветнай вайны, пра якіх калісьці ў Польшчы аб'явіў святы Ян Павел II. І вось цікавы вобраз гэтага святара, які прагнуў, і вось калі ён ужо паміраў, не мог ужо ўстаць ад хваробы, і ўсё, і зашоў стражнік, які ударам сапага дабіваў хворых этих вось у канцлагеры, людзей, якія ўжо паміралі. Ён падышоў да яго, і вось такое дзіўнае было. Там людзі бачылі, як гэта здаралася, былі сведкі. Гаворыць, раз ударыў моцна, і трэці раз павінен быў ударыць моцна па горле, каб ужо канчаткова забіць гэтага чалавека. Людзі ўбачылі, гэты святар з такой любов'ю, вялікай радасцю усміхнуўся, альбо з такім прабачэннем вялікім паглядзеў на гэтага забойцу, які праз 1 хвіліну павінен быў дабіць яго, можам так назваць, вось такім чынам. Напэўна, гэта вельмі цяжкае такое здарэнне, але, дарагія браты і сёстры, заўсёды паўстаем пытанне, ці маліцца за такіх людзей.
Например, молиться за таких людей. Молиться, конечно. Конечно, молиться. Бо збавлення душі кожного чоловіка вельми важне, хто б він не був. Гэта не значить, що нам, веруйнікам, павінен нехта вызначаць, за гэтых маліцеся, а за гэтых не маліцеся. За гэтых трэба маліцца, а за гэтых не трэба маліцца. Не, нам, хрысціянам, ніхто не павінен вызначаць. Христос сказаў за ўсіх маліцца. І за тых, хто кіруе дзяржавамі, і за тых, дарагія браты і сёстры, хто нават распачынае розныя войны, мы павінны маліцца, каб гэтыя войны суцішыліся, каб людзі звярнуліся да Бога. Для нас гэта як Божы дзень. Як Божы дзень. Калі на нас хтосьці гаворыць, што мы неправільна молімся, неправільна верым, гэта значыць, тыя людзі не разумеюць хрысціянства, не разумеюць нашага вучэння, не разумеюць увогуле малітвы. Не разумеюць малітвы, не разумеюць нашых адносін да Бога, перш за ўсё. Не да чалавека, але да Бога, бо нашы адносіны да чалавека заўсёды ідуць праз адносіны да Бога. Поэтому нехай вера ў Бога, вера Богу і ўсяму Божаму пранікае нашае сэрца. Гэта вельмі важна ў нашым жыцці. Трэба маліцца таксама мужам за жонак, жонка за мужоў, бо часамі не хочацца маліцца. Дзе ж ты памолішся часамі? Это ж хоць ты караул крычы, за дзяцей многа трэба маліцца. Але трэба маліцца, дарагія браты і сёстры. Нават калі нам дрэнна нешта зрабілі, найсці ў сябе сілу хрысціянскую і памаліцца за гэтага чалавека. І гэта важна. І гэта тады паказвае перад намі, унутры нас, насколькі мы хрысціяне. І тады Езус Христос, якога мы прынимаем, сапраўды абвесціць Божае валадарства унутры нас. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога. Чакаючи з послання Духа Святого, узнесем наши покорные просьбы до Бога. Почитаешь? Давай. Молимся за святы касцёл, каб усе яго вернікі здолелі распазнаць місію, якую вызначыў Бог. Тебе просим. Молимся за пакліканых да святарства, каб ахвяра іх жыцця прынесла духоўную карысць усяму касцёлу. Тебе просим.
Молімся за вернікаў, каб праз сваё сумленнае жыццё яны належна выканалі сваю ролю ў Божым плане збаўлення. Цябе просім. Молімся аб еднасці ў нашых сем'ях, каб яны былі сапраўднымі сведкамі Божай прысутнасці і любові. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, каб праз пасрэдніцтва Хрыста яны далучыліся да супольнасці збаўленых. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы, паяднаныя з Христом, мужна выконвалі заданні хрысціянскага паклікання. Цябе просім. Праз найсвятейшую кроў Езуса Христа, шчодра пралітую праз яго найсвятейшыя раны, праз заслугі беззагаднай Маці ўсіх святых, прабач памерлым, асабліва душам церпячым у чыстцы ўсе іхнія правіны. І увядзі ў вечную радасць, каб яны праслаўлялі Тваю бязмежную міласэрнасць навекі. Цябе просім. Малюся таксама за ўсіх членаў апостальства дапамогі душам чыстцовых, за іх сем'і. Прашу Божага благаслаўлення, дзякуй ім за іхнюю малітву. Няхай няспынна моляцца, не перастаюць Божай ласкі, Божай апекі. Цябе просім. Валадарства Божа для Александра Дорож, для Івана і Галіны Валента, Антона і Браніславы Грыб, Антона і Яніны Ліпніцкіх і ўсіх памерлых сямей Валента і Грыб. Цябе просім. Малюся таксама за ўсіх, хто кіруе нашай дзяржавай. Прашу Бога ўсемагутнага, святло Духа Святого для ўсіх палітыкаў, каб яны разумелі і умелі адрозніць вельмі простыя рэчы, дзе добро, а дзе зло. Бо ведаем, што добро хаваецца заўсёды ў Божых прыказаннях і выходзіць з Божых прыказаннях. Вось, каб вывучылі Божыя прыказанні, это было бы вельмі добра. Няхай Дух Святы, якога спаслання мы чакаем праз тыдзень, спасылае на іх ласку і міласэрнасць. Цябе просім. Молімся за людзей хворых, церпячых, несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных, цяжка невылячальна хворых. Цябе просім. Прашу Бога таксама за ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Нехай Христос Пан дасць ім ласку, сілу, моц працаваць у гэтым свеце, а таксама несці веру ў гэты свет. Цябе просім. Добры Божа, Ты выслухоўваеш нас і жадаеш дапамагчы нам, навучы нас прымаць Тваю дапамогу і дзякаваць Табе за ўсё. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Сядайце, калі ласка. Складаем на алтарь Тобі, з вірою і надією, Пані, просим, а дари любов'ю, хай душа Тобой живе. Дай познать нам волю Твою, Пані, хочем жить поводле слов Твоих. Себе блукаем, шлях нам освети. Просим, дай нам ласку Твою, Пани, поможи нам на Тебе прийти. Хочем быть с Тобою небе разом, Твою величию, могутность вечно, как Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний.
Ласкавый Ойче, прими наши молитвы, дарики мы Тебе приносим, и празуделу христичной вяры приведи нас до хвалы вечной праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами, И с Духом Твоим, у гору серці. возгласим их на Бога. Подякуем Пану Богу нашему. Годно и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемогутный вечный Божа, праз Христа Пана нашага. И Он пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі. І на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у Яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Он Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осада на вышинях, благословлен он и той, кто приходит у имя Господа, осада на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, ўсемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові, разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным.
у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, которые спрад веку подобалися Тебе, каб з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала празу все веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими, мы изъявляемся тому, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы не отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Будь Твоего володарства и не могут, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить с упокоем и едностью, ки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему в знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам приймаючим його заховати життєві. Багаранко Богоши, ягаки береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Багаранко Богоши, ягаки береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Багаранко Богоши, ягаки береш на себе грахи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ойче, прошу, каб яны были одно, як и мы одно. Аллилуйя.
пам'ять прам'яні, беріть, пійте, а учинок той пам'ять прам'яні. Ламайте хліб із келиха випійте, завету кров для откуплення вин своє життю. Ахмяровав з любові, узяв на себе кару за наш гріх. Беріть, їжте, пам'ять прам'яні, беріть, пійте, а учинок той пам'ять прам'яні. Гейта хліб, тіло моє у келиху, моя кров, тіло моє, я отдаю за вас, а кров моя, вось плата за ваш гріх. Беріть, їжте, пам'ять прам'яні, беріть, пійте, а учинок той пам'ять прам'яні. Ламайте хліб із келиха випійте, завету кров для откуплення вин своє життя. Ахмяровав з любові, узяв на себе кару за наш гріх. Беріть, їжте, пам'ять прам'яні, беріть, пійте, а учинок той пам'ять прам'яні. Беріть, їжте, пам'ять прам'яні, беріть, пійте, а учинок той пам'ять прам'яні. Дякуєм тобі, Боже наш, Богу ти ось добрий. Дякуєм тобі, погоні, алілюя. Дякуєм тобі, Ісус, за твою любов святую. Дякуєм тобі,
Дякуєм Тобі, Дух Святий, за світло і сутешині. Дякуєм Тобі, Богоні. Алілуя. Дякуєм Тобі, Боже наш, молодий і ось добрий. Дякуєм Тобі, Погоні. Алілуя. Дякуєм Тобі, Ісус, за Твою любов святую. Дякуєм Тобі, Погоні. Алілуя. Дякуєм Тобі, Дух Святий, за світло і сутешині. Дякуєм Тобі, Погоні. Алілуя. Дякуєм Тобі, Боже наш, молодий і ось добрий. Дякуєм Тобі, Погоні. Алілуя. Молимся. Выслухай нас, Боже наш Збавца, и празуделуй Евхаристии. Умацуй нашу веру, тое, что все тело, костел з'єднається у славі з Христом, своим головою, який живей володарить, на веки вечные. Аминь. Святый Архангеле Михале, сідайте, коли ласка. Наступная неделя, 24 мая, неделя с послания Духа Святого. Это одно из самых великих святов, урочистостей у нас у христианском свете. Яно іде наравне з мертвых повстанием, с Пасхою нават. Это великое свято, нават свято нараджэння Христа пазней з'явілася, а гэтае свята было заўсёды, недзеля з паслання Духа Святога. Стараемся на працягу гэтай нядзелі молиться новенну да Духа Святога, не толькі новенну, можна молиться літанію да Духа Святога, можна молиться іншыя молитвы і просить Духа Святого, а можна ў цішыне просто так помолиться, кажучи, прийди Дух Святый, да поможи мне. Єзу Христе, дай мне той подарок, які ти заўсёды казаў, што калі не ведаеце, чаго прасіць, прасіце Духа Святога. Вось гэта, што тычыць гэтай урачыстасці. Я запрашаю, кожны дзень у нас есть маёвае набажэнства, 18:30, запрашаю. Пасля набажэнства есть заўсёды святая імша вечарам, калі ласка. Што тычыць нашай актыўнасці, 1 чэрвеня арганізоўваецца паездка у Нясвіж на сустрэчу міністрантаў. Калі ласка, записываемся у ксяндза Кірыла. 6 чэрвеня арганізавана паездка будзе для дзяцей у Буцлаў. Калі ласка, запрашаю дзетак першакамунійных, тых дзетак, якія былі, і другіх, калі месца ёсць, чаму не паехаць. Арганізоўваецца аўтобус. Запрашаю. Таксама 23 мая у 16:00 в нашым касцёле адбудзецца канцэрт арганнай музыкі. Ну, дарагія, напэўна, кожны з вас добра разумее, што, не то, што каб пазнаёміцца, можа, арган гэта так інструмент, мы говорим, духовый инструмент, але духовный таксама инструмент. Это костельный передачный инструмент.
Інструмент, який розпочав використовуватися, перш за все, у костьолах, а потім уже далі в приватних домах, а далі пізніше в концертних залах. У нас ми маємо таке щастя, ми маємо справжній духовий орган, який доволі добрий. Як сказав майстер органних справ, який приїжджав, говорить, ви ще год будете возитися з цим органом, каб його добре настроїть, каб на ньому навчитися добре грати. Это, покуль він призвичається до місцевого клімату, понимаете, это тоже так само. Это ж тоже, это древо, это трубы, это все, это не там что-то там электронное. Вось, поэтому, але концерты проводить, гэта мэта гэтых концертов, так само не только, каб люди познали живую органную музыку, тут слово важное, живая органная музыка. Вось, але так само зашли до римско-католицкого костела святого Казимира, понимаете? Може, зайдуть якраз і тыя, які обходять кругами, а думають, зайдем, поглядим, а что там есть. Всякое бывает. Поэтому, вось, это тоже так само буде як один метод, не то, что евангелизации, але так привучення к высшим, чомусь такому. Высшему, вот. Поэтому так, вельми добро. Там есть у нас на дошце объяв есть это самое, как это слово называется? Объява. Плакат, таки не плакат, забыл, как называется, вылетело слово. Афиша, вот. Афиша. Калі ласка, можна пачытаць, што я запрасіў на першы канцэрт арганнай музыкі нашага земляка, пана Валерія Шмата, ён з Налібок. І гэты канцэрт, як і ў будучым усе канцэрты, якія будзем арганізоўваць, ён будзе так прысвечаны Налібоцкай Мадонне. Поэтому таксама з Налібокскай парафіі гэта вы павінны запомніць гэта, таксама парафія Дзераўное павінны запомніць гэта, бо там адтуль мы яе дасталі з нашу вось эту матку Божу, такі прыгожы абразік з капліцы. Вось, поэтому, в нейкім сэнсе это так нашай Налібокскай пушчы, а в основном вы ўсе адтуль з Налібокскай пушчы, все католікі, стаўпецкіх тут мала засталося. Поэтому это ўсё ввогуле, всякая праграма, якая будзе далей, будзе прысвечана Найсвяцейшай Панне Марыі. Называли Матка Божа Анельская, а я уже называю Налібоцкая Мадонна, понимаете? Это так. Я сегодня там был на первой коммунии в Минску, я говорю, запрашаю у нас, там были тоже наши земляки, у нас будет концерт, будет называться Налібоцкой, присвячен Налібоцкая Мадонна. Я говорю, хорошее название. Я говорю, еще бы. Еще бы. Як и столбцы тоже хорошее название, понимаете. Тут нічого дренного не буває. Ось, запрошую. Я дякую вам за вашу допомогу, ахвяраванні на потреби парафії нашої, але так само я просив на цей автобус, неяк треба його ось адремонтувати, повинні вже там неділька-дві треба дзвонити, і повинні адремонтувати. Дякую, що ахвяруєте. Я ще не глядів, скільки там ахвяровано, але вже трошечки, кажуть, потихоньку ахвярується. Дякую вам щиро. Нехай Боженька благословляє за допомогу. Ось, і треба і міністрантів підвести, якраз, да, не свіже. І автобус потрібен. Хоч нанімай, а нема свого, нанімай. А так є свій раз, поїхав. Наприклад. Запрашаем усіх жадаючих, асабліва дзяцей і моладзь, у парафіяльны хор вучыцца. Калі ласка, рэпетыцыя адбываецца ў суботу о 18 гадзіне. Пані Валенціна заўсёды стараецца займацца з імі. Вось гэта асноўныя аб'явы на гэты тыдзень. Нехай... яшчэ хацеў бы такую радасную сказаць вам вестку, што мы з учарашняга дня, 16 числа, распачалі штомесячныя малітвы
у ацэдзе, у капліцы у гонар святога Роха малітвы за хворых, церпячых людзей. Вось будуць, як у нас у Жацераўскай капліцы гадзіна міласэрнасці есть у першую пятніцу, а у ацэдзе 16 числа. Чаму 16? Бо 16 жніўня заўсёды святкуецца святога Роха. І кожны 16 числа мы там будзем маліцца і прасіць за ўсіх хворых, асабліва цяжка невылячальна хворых на онкалагічныя захворванні. І будзем маліцца вось за гэтых людзей большасці. Мы кожную 12 числа тут молимся у нас у касцёле. Вот, поэтому у гонар святого Фабіяна вось такія малітвы, это наши асабістыя, наши вось лакальныя такія. Гэта для нас вялікая радасць. Была адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, по традыцыі мы так робім. Гадзінная адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, потом святая імша у гонар святога Роха. І таксама і інтэнцыі прасілі, маліліся, вось, і спавядаліся, і узносілі нашыя малітвы. Вось гэта наша такая асноўная місія тут на зямлі. Пахвала Богу і дапамога кожнаму чалавеку. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благословить вас Бог усемагутным, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Фабіянин наш чудотворца, стал печи обороноться, нам шлях спаления покажи, край наш от лиха бережи. Фабіянин наш чудотворца, стал печи обороноться, нам шлях спаления покажи, край наш от лиха бережи. Фабіянин наш чудотворца, стал печи обороноться, нам шлях спаления покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служением поширялися род братов и сестер познания имя Твоего святого, обвещаючи Слово Твое и уделяючи святые сакраменты, а дары ласки и хвали алтара слугу Твоего, отца Фабіяна, заступника Столпецкого, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Прас Христа, Пана нашого. Амінь. Радуйся, небо ладага горка, бо той капоти єсть магати, з мертвих повстав сход на слово, а ти малі за нас Бога. Алілюя, алілюя. Тешься и радуйся в небе, за нас молися, потребе, кабы мы в небе спевали, Бога Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя.
Смотри в оба.